што стаіць за раптоўнымі адстаўкамі важных паплечнікаў Лукашэнкі, каго ён абяцае звольніць наступным, а таксама да якой бяды рыхтуецца міністр Кубракоў і што вядома пра смерць знакамітага беларускага артыста. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Памёр знакаміты артыст і адзін з заснавальнікаў песняроў Уладзіслаў Місевіч. Ён нарадзіўся 8 мая 1945 года ў расійскім Арэнбургу, дзе атрымаў першую музычную адукацыю і пачаў вайсково-аркестровую службу. У другой палове 60-х падчас службы ў Мінску Місевіч пазнаёміўся з Уладзімірам Мулявіным, і разам яны ўвайшлі ў склад ансамбля Лявоны, які ў 70-м годзе быў перайменаваны ў песняры. Місевіч працаваў у калектыве як саксафаніст, флейтыст, бэк-вакаліст ды кампазітар. У 92-м годзе пасля сваркі з Мулявіным Місевіч і іншыя ўдзельнікі ансамбля стварылі новы гурт пад назвай «Беларускія песняры», але спявалі яны ў асноўным у Расіі, бо выступаць у Мінску ім не давалі. У 2020-м Місевіч рассварыўся з калегамі па беларускіх песнярах, бо частка ўдзельнікаў гурта падтрымала рух за дэмакратычныя змены, але ж сам Місевіч застаўся на баку лукашэнкаўцаў. Спявак сканаў 6 ліпеня на 82-м годзе жыцця. Як паведамляюць яго сябры, Місевіч катаўся на роліках, прыехаў да хаты, прыняў кантрасны душ, лёг у ложак і памёр. Лукашенко падпісаў указ аб звальненні галоўнага следчага Мінскай вобласці. Сяргей Удовікаў быў адпраўлены ў адстаўку са службы ў следчым камітэце з правам нашэння ўстаноўленай формы адзення і знакаў адрознення, а зрабілі гэта, цытата, у сувязі з пагадненнем бакоў. Для сённяшняй беларускай сістэмы гэта даволі незвычайная фармулёўка, асабліва калі ідзе гаворка пра адстаўкі высокапастаўленых сілавікоў. У 20-м годзе Удовікаў засвяціўся ў гучнай і трагічнай гісторыі. Тады ён узначальваў следчае ўпраўленне Гомельшчыны, і менавіта падчас яго кіравання гэтай структурай праходзіла праверка паводле факта смерці жыхара Гомеля Аляксандра Віхора, які загінуў падчас паслявыбарчых пратэстаў 20-го года. 9 жніўня Віхора затрымалі, і больш яго ніхто не бачыў. І толькі праз трое сутак, калі родныя прыехалі ў міліцыю пісаць заяву аб знікненні чалавека, ім паведамілі, што 25-гадовы мужчына нежывы і знаходзіцца ў моргу. Але ў завядзенні крымінальнай справы тады было адмоўлена. Сяргей Удовікаў заявіў, што смерць пратэстоўца нібыта не мела крымінальнага характару. Паводле яго слоў, сілавікі прымянілі фізічную сілу абгрунтавана, а прычынай смерці Віхора нібыта стала раптоўнае абвастрэнне захворвання сардэчна-сасудзістай сістэмы. Ну а пераломы рэбраў і грудзіны загінулага, як сцвярджаў Удовікаў, узніклі нібыта ў выніку правядзення рэанімацыйных мерапрыемстваў. У выніку на кар'еру следчага гэтая гісторыя паўплывала хутчэй пазітыўна, бо Удовікаў быў пераведзены у сталіцу і пастаўлены кіраўніком управлення следчага камітэта па Мінскай вобласці. Чаму яго прыбралі з ведамства цяпер, пакуль невядома, але выглядае, што гэта не адстаўка ў поўным сэнсе, а проста перавод у іншую сілавую структуру. Удовікаў адразу жа быў прыняты на працу на яшчэ больш высокую пасаду, і цяпер яго прызначылі намеснікам генеральнага пракурора. Падобна, што генпракурор Дмітрый Гара, які раней быў кіраўніком следчага камітэта, проста такім чынам забраў былога падначаленага да сябе. Ну а з Міністэрства культуры нечакана звольнілі першага намесніка Марата Маркава. Раней Дмітрый Шляхцін працаваў у адміністрацыі Лукашэнкі і быў дырэктарам музея Вялікай Айчыннай вайны. А сваё крэсла ў Міністэрстве культуры ён займаў са снежня 24-го года, калі яго прызначылі ў той жа дзень, што і Руслана Чарнецкага міністра. У ведамстве Шляхцін запомніўся некалькімі прапановамі. Напрыклад, ён быў ініцыятарам ідэі пазбавіць самастойнасці музеі Янкі Купалы і Якуба Коласа, ды уключыць іх у склад Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры ў якасці філіялаў. Таксама ён прапаноўваў закрыць музей гісторыі тэатральнай і музычнай культуры. Калі супрацоўнікі культуры пачалі перажываць за лёс экспанатаў пры такім развіцці падзей, Шляхцін грэбліва сказаў, што іх трэба скласці ў скрыні і вынесці на сметніцу. Але пасля адстаўкі Чарнецкага і прыходу Марата Маркава на пасаду міністра культуры Шляхцін доўга не пратрымаўся. Цяпер яго не проста звольнілі, але яшчэ і выкрэслілі са спісу патэнцыйных дырэктараў Нацыянальнага гістарычнага музея.
Ну і яшчэ крыху ў працяг тэмы пра кругазварот чыноўнікаў у беларускай сістэме. Цяпер толькі ў адным цэнтральным раёне Мінска выявілі ажно 15 кіраўнікоў, якія працуюць у парушэнні дэкрэта Лукашэнкі. Іх прынялі на працу без узгаднення зверху, нягледзячы на папярэдняе звальненне па дыскрэдытуючых абставінах. Такі нюанс заўважыла мінская пракуратура, і пасля яе заўвагі 4 работнікі былі вызваленыя ад кіруючых пасад, а яшчэ 2 прыцягнутыя да дысцыплінарнай адказнасці. Астатнія ж падобна засталіся працаваць начальнікамі. Ну а Лукашенко сёння разбіраўся з праблемамі на сваёй малой радзіме. Ён сабраў нараду наконт сітуацыі ў Магілёўскай вобласці, падчас якой згадаў паказальны аграхолдынг Купалаўская. Менавіта на адной з ферм гэтага холдынгу 10 гадоў таму Лукашенко ўбачыў брудныя хлявы і нарадзіў знакамітую фразу пра абасраных кароў, якая тады прывяла да адставак міністра сельскай гаспадаркі Зайца і віцэ-прэм'ера Русага. Цяпер жа кіруючая кампанія Купалаўскага знаходзіцца ў Копусі, роднай вёсцы Лукашэнкі. І там, як высветлілася, абасраных кароў ужо няма, але хапае іншых праблем. Фактически же в показательном холдинге дисциплины нет, оборудование не отремонтировано, кормозаготовка без технологий, техника к уборке не готова, наличествует и иногда там, не знаю уже, насколько это глубоко у вас внедрено, иногда и скот без воды. Удивительно, что ни губернатор, ни председатель райисполкома, который там на месте, этого не видел. Ну, вроде бы не их это. Прычым гэты холдынг належыць кіраўніцтву справамі Лукашэнкі. Таму на арэхі цяпер атрымаў не толькі міністр сельскай гаспадаркі Юрый Горлаў, але і яго цёзка, кіраўнік справамі Юрый Назараў. Ну а старшыню мясцовага райвыканкама падобна чакае хуткая і ганебная адстаўка. Это председатель райисполкома тоже вопрос, которому была поставлена задача контролировать. Ну, видимо, он там не очень собирается, по моей информации, работать, ну, если не собирается. Ну, тогда надо, Дмитрий Николаевич, принимать решение. Что вы тянете? Вы же уполномоченный там. Человек молодой, работать может, хомут на шею пусть тянет, если не хочет работать в райисполкоме. У выніку Лукашенко прыняў нечаканае рашэнне. Спачатку ён нават прызнаў сваю памылку, расказаўшы, як прызначаецца начальство на падобныя прадпрыемствы. Ну так, ни шатка, ни валка делали. Посадили во главе там чиновников, хоть их и немного, 7 или 9 человек. Я тоже с ними разговаривал. Неплохие ребята, но они не понимают, для чего они и что делают. Паводле яго загаду холдынг Купалаўская спыніць сваё існаванне і будзе распушчаны на некалькі асобных прадпрыемстваў. Ну а на дэсерт Лукашенко выпісаў выспятка і губернатару Могилёвщины. Вот этот бардачок, который у нас всегда с советских времен был в Могилёвской области, и Саченко не повержен, как Берлин в 45-м. Быў абвешчаны прысуд па рэзананснай справе сям'і Ліпскіх, якія з помсты планавалі забіць паўсотні чалавек. Па інфармацыі следства, сямейная пара рыхтавала расправы над усімі датычнымі да крымінальнага працэсу над іх сынам у 2018 годзе. Для гэтага Ліпскія вялі сачэнне за будучымі ахвярамі, закуплялі зброю і планавалі напады. У выніку ў 2021 годзе іх дарослы сын Аляксандр застрэліў 33гадовую мінчанку, пасля чаго некалькі гадоў паспяхова хаваўся ў Мінску разам са сваёй маці. Іх месцазнаходжанне міліцыя высветліла толькі ў жніўні 24-га. Падчас штурму здымнай кватэры, дзе хаваліся Ліпскія, сын быў забіты, а яго пажылых бацькоў арыштавалі. Цяпер у гэтай справе паставілі кропку. Суд над бацькамі Уладзімірам і Раісай Ліпскімі ішоў больш за 4 месяцы ў закрытым рэжыме. У выніку Уладзіміру Ліпскаму далі 24 гады зняволення ў калоніі строгага рэжыму, а Раісе 22 гады ў калоніі агульнага рэжыму. Аказалася, што за таямнічым фондам Лукашэнкі стаіць маці яго малодшага сына. Фонд першага, створаны Лукашэнкам у кастрычніку 22 года, застаецца адной з самых закрытых арганізацый Беларусі. Анансавалася, што гэта будзе буйная дзяржаўная дабрачынная структура, якая заменіць замежныя фонды, якія Лукашенко пазакрываў пасля 20-го года. Прайшло ўжо больш за 3 гады, але ніхто так і не ведае, чым займаецца той фонд першага на самай справе. Ён не публікуе фінансавыя справаздачы, а ў дакументах не пазначана нават імя дырэктара.
Цяпер расследавальніцкі праект бюро высветліў, што за гэтай структурай стаяць людзі з блізкага атачэння Ірыны Абельскай, галоўнай доктаркі рэспубліканскай бальніцы кіраўніцтва справамі Лукашэнкі і маці Мікалая Лукашэнкі. Прычым корміцца там не толькі Абельская, але і яе нявестка. Сярод персанала фонду значыцца доктарка з экзатычным імём Дина Фейсал Эль-Диефи. Яна сумяшчае гэтую дзейнасць з працай у рэспубліканскай клінічнай бальніцы пад кіраўніцтвам самой Абельскай, якую рэгулярна суправаджае на мерапрыемствах. Але самае адметнае, што Дина з'яўляецца спадарожніцай і, верагодна, жонкай Дмітрыя Абельскага, старэйшага сына маці Мікалая Лукашэнкі. Яшчэ адна супрацоўніца фонда – гэта Наталья Іванова, таксама не чужы для Абельскай чалавек, бо імя Івановай фігуруе не толькі ў дакументах фонду першага, але і ў структурах, звязаных з прыватнай мінскай міжнароднай гімназіяй і яе кіроўнай кампаніяй «Гарызонты ведаў». Ну а гэтую гімназію першапачаткова заснавала менавіта Ірына Абельская. Такім чынам, структура, створаная пад эгідай Лукашэнкі для дапамогі тым, хто мае патрэбу, аказалася шчыльна завязаная на членаў сям'і і блізкае атачэнне Ірыны Абельскай. Страшныя гульні міністра Кубракова працягваюцца. Цяпер прайшлі чарговыя трэніроўкі сілавікоў па супрацьстаянню беларусам, і на гэты раз разганяць пратэсты рыхтавалі ўжо АМАП. Прычым на некаторых кадрах бачна, што міліцэйскі спецназ рыхтуюць ужываць агнястрэльную зброю ў дачыненні да людзей. У афіцыйнай справаздачы гэта называюць, цытата, «зладжанымі сумеснымі дзеяннямі пры ўзнікненні, лакалізацыі ды ліквідацыі масавых беспарадкаў». Трывожная актыўнасць працягваецца і ў арміі. У 2 раёнах Брэсцкай вобласці прайдуць працяглыя зборы ваеннаабавязаных. Яны будуць цягнуцца амаль месяц і адбудуцца ў Драгічынскім і Маларыцкім раёнах. Падкрэсліваецца, што асаблівая ўвага на гэтых зборах будзе нададзеная абароне асабістага складу і аб'ектаў ад беспілотнікаў. Украінскія ўлады працягваюць шчыра выказвацца пра Беларусь у цэлым і пра Лукашэнку ў прыватнасці. Цяпер Уладзімір Зяленскі паведаміў, што ў вайне Расіі супраць Украіны Лукашэнка зрабіў стаўку на ўсё альбо нічога, але замест гэтага паставіў на карту сваю рэпутацыю і давер да сябе. Далей цытата. «Ён зайшоў у казіно не ў той дзень. Ён быў упэўнены, што сарве джэкпот, але ён нічога не сарваў». Канец цытаты. Зяленскі адзначае, што на яго думку Лукашэнка выдатна разумее ўсе рызыкі і ў яго дастаткова здаровага сэнсу, каб не ўцягвацца ў вайну. Ну а кіраўнік офіса Зяленскага Кірыл Буданаў заявіў, што паўнавартаснае ўступленне ў вайну для Беларусі завяршылася б крахам. Ён паведаміў, што Лукашэнка пачуў усе перасцярогі, і гэта трэба ўспрымаць як вельмі правільны крок беларускага боку. Далей таксама цытата. «Я, у прынцыпе, больш спакойна ставіўся б да пытання Беларусі. Не трэба нам рабіць яшчэ аднаго ворага». Канец цытаты. Акрамя таго, Буданаў падкрэсліў, што на гэты момант не бачыць пагрозы новага наступу з беларускай тэрыторыі. Тварам года жанчыны ў Беларусі стане твар Аляксандра Лукашэнкі. Цяпер яго прэс-сакратарка Наталья Эйсмант пахвалілася, што ўжо рыхтуецца новы праўладны мерч, і на гэты раз майкі і світшоты будуць прымеркаваныя да году беларускай жанчыны, але надрукуюць на іх мужчыну. Паводле лукашэнкаўскай прэс-сакратаркі найлепшым сімвалам жаночага году будзе вось такі Лукашэнка з келіхам шампанскага. Першыя майкі з такой карцінкай ужо гатовыя, і хутка ў іх можна будзе ўбачыць дзяржаўных прапагандыстаў. У гомельскім парку на дрэвах заўважылі самыя сапраўдныя медыцынскія кропельніцы. І аказалася, што гэта не чысці жарт, а такім чынам адбываецца лячэнне раслін. Такім кропельным метадам у дрэва ўводзіцца сродак для барацьбы са шкоднымі насякомымі, бо працаваць метадам апырсквання дрэва, вышыня якіх дзясяткі метраў, проста нерэальна. Таму застаецца толькі кропельніца. Праз яе сродак уводзіцца ў пласт, па якім ідзе харчаванне дрэва, і разам з сокам прэпарат падымаецца па кроне і знішчае шкоднікаў. Дарослыя асобіны гінуць ядучы лісце, а лічынкі праз рэчыва, якія знаходзяцца ўнутры дрэва. Затым такім жа чынам плануецца ўвесці стымулятары, якія дапамагаюць дрэвам ачуняць і набрацца сіл. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.